Похвалёны Ісус Христос, вітаю вас, дарагія нашыя радыёслухачы. І сёння кожную пятніцу вы, быць можа, уже прызвычаіліся, сустракаемся тут у нашай студыі з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім, які імкнецца выясняць, тлумачыць для нас таксама гэтай глыбіні кананічнага права, дзеля таго, каб мы, захоўваючы яго, добра захоўваючы яго, маглі набліжацца да Хрыста, удзельнічаючы ў штодзённым жыцці паўсюднага касцёла. Похвалёны Ісус Христос. Навекі вечныя, амэн. Разважаем і далей трываем у нашым разважанні адносне святарства, вялікай таямніцы святарства. І, як казаў ксёндз Ян Твардоўскі, свайго святарства баюся, яго палохаюся, перад ім падаю і станаўлюся на калені. Бо менавіта гэты святарства, дар, які заставіў нам Христос, з'яўляецца менавіта тым, з якога таксама мае магчымасць здзяйсняцца Еўхарыстыя, сакраменты Еўхарыстыі, як іншыя быць таксама сакраменты, акрамя хіба хросту. Ну, скажем так, можа быць таксама і сакрамент служэнства без святара. Так. Вось, але сапраўды тое, што словы верша ксяндза Яна Твардоўскага яны вельмі глыбокія, вельмі сапраўды, напэўна, для кожнага святара такія інтымныя, я б сказаў. Вось, але сапраўды таямніцы святарства мы ніколі і не зразумеем, але мы таксама гаворым, угледзячы на святарства, так трошкі спусцячыся на зямлю, гаворым у кантэксце кодекса кананічнага права, чыста юрыдычна. Ну, такая спецыяльнасць. Ну так, мараліста. Так, мараліст, ксёндз Александр. Вось, ксёндз Дмітрый, тут юрыст. Вот, а конкретно з пункту гледжання кананічнага права, канешне же, не забываючыся аб тым, наколькі гэта важны сакрамент у жыцці касцёла. Да? Мы кажам, без святарства няма Еўхарысты, перадусім, так? Без Еўхарысты няма святарства. Вось, поэтому вось гэта справа вельмі важная. І мы ўжо углядзім у нашых прадпісаннях нібыта права, нібыта такіх вось вельмі канкрэтных, можа кажуць, далёкіх ад жыцця, як некаторым здаецца, але разам з тым бачым, што і ў праўных прадпісаннях, у юрыдычных прадпісаннях касцёл сапраўды вельмі моцна бароніць святасці гэтага сакраменту. Вось гэта справа вельмі важная. І мы ўжо пачалі трошкі ў мінулай перадачы размаўляць аб перашкодах альбо аб неправільнасцях, якія могуць быць перад маладым чалавекам, можа не толькі маладым, але перадусім перад мужчынам. Бо мы казалі, што сакрамент святарства сапраўдным чынам можа прыняць толькі мужчына, ахрышчаны, так, які робіць немагчымым прыняцце гэтага сакраменту. Да? І сёння таксама працягваем далей разважанне на тэму перашкод і неправільнасцяў. Так. Да, мы трошки казалі, што ёсць перашкоды тыя, якія з цягам часу могуць перастаць існаваць, такі як узрост, напрыклад, а ёсць тое, што права называе неправільнасцямі. Это ўжо справа вельмі паважная. То есть, калі такая неправільнасць існуе, чалавек у некаторых сітуацыях не можа прыняць сакрамент пасвячэння, а ў некаторых сітуацыях таксама нават ужо будучы святаром, калі здарыцца такая альбо іншая сітуацыя, не можа выконваць святарскія функцыі. Вось гэта такія справы таксама ёсць. А ёсць такая магчымасць, што вось адносне гэтых перашкодаў, неправільнасцяў можна атрымаць нейкім чынам дыспенсу альбо дазвол. Так, у большасці сітуацый мы будзем казаць пра гэта, можна атрымаць толькі гэта у большасці сітуацый, зноў-такі, паўтаруся, зарэзервана за апостальскім пасадам. Бо зноў-такі гэта сакрамент святарства. Да? То есть, калі мы казалі пра сужэнства, што большасць перашкодаў ўсё ж такі ардынарый месца можа нешта з імі зрабіць, то што датычыць перашкодаў альбо неправільнасцяў у прыняцці альбо выкананні прынятага сакраменту пасвячэння, гэта ўжо справа апостальскага пасаду і больш канкрэтнай кангрэгацыі па справ духавенства. Ну, там часамі ёсць кангрэгацыя веравучэння, там эти кампетэнцыі часамі могуць мяняцца, вось, але, напэўна, апостальскі пасад. То есть, напэўна, апостальская сталіца у кожнай сітуацыі разбірае і глядзіць, можа чалавек прыняць пасвячэнне, не можа прыняць, якім чынам, напрыклад, можа зняць яго пакаранне ці што-небудзь іншае, ну, калі святар апынуўся ў розных сітуацыях. І вось першая сітуацыя мы ўжо ўспомнілі напрыканцы мінулай перадачы, час нас як заўсёды абмежаваны быў. Вось, для атрымання святарскага пасвячэння забараняецца хто? Той, хто пакутуе за той альбо іншай формы разумовага разладу або іншай псіхічнай хваробы, за якой ён, на думку экспертаў, лічыцца няздольным для выканання адпаведнай паслугі.
Да, то есть гэта псіхічная хвароба альбо нейкі іншы разлад, прычым гэта павінен сцвердзіць эксперт. То значит, сам, напрыклад, не ведаю, бо у семінарыі ведаю, што таксама выкладаюць псіхалогію. І вось гэты настаўнік псіхалогіі можа такое сцвердзіць ці не? Ці аднак гэта ідзе гаворка не псіхалогія, псіхіятрыя альбо псіханалітыкі. Вось, напэўна, у семінарыі, конечно, сёння працуюць і псіхолагі, і псіханалітыкі, і, можа, часамі псіхіятры, але калі справа ідзе такая, скажем, бо тут гаворка ідзе паважны разлад. Понятно, што нейкія, можа, дробныя праблемы у кожнага могуць быць. Дэпрэсія гэта справа звычайная. Сёння звычайная. Але эксперт павінен пацвердзіць тое, што гэты чалавек не можа быць святаром, што ён не можа выконваць святарскія. То есть настолькі моцна... Недзеяспасобны, не ўжывае розуму. Так. Не здольны для выканання, для ажыццяўлення святарскай паслугі. То есть гэта справа, але зноў-такі гэта не рэктар семінарыі, не біскуп, не прэфект, толькі гэта павінен быць спецыяліст. Спецыяліст менавіта з навуковага пункту гледжання. То есть гэта заўсёды касцёл падкрэслівае. Ну, про эту справу мы трошки казали у минулой передаче, поэтому не буду повторяться. Другая справа – это то, что ажыццявіў злачынства, ересі, апастазіі, схізмы. А ці можна вось трохи затрымацца на гэтых трох рэчаў, тлумачучы, што ж гэта такое? Так, бо, напэўна, словом еретык там часамі ругаюцца. Адзін другога. Асабліва бабка, ты еретычка, што ж ты тут така не тую малітву чытаеш, якую патрэбна? Так, але трэба вельмі дакладна ведаць, калі там, можа, некалі да гэтага дойдзем у нашых разважаннях, гэта 3-я кніга кананічнага права, заданне навучання, і там вельмі канкрэтна сказано, што такое ересь. То есть гэта ересь, гэта упартая, пасля прыняцця хросту, сумнеў або адмова тых праўдаў, у якіх трэба верыць верай боскай каталіцкай. То значит трыванне ў гэтым. Трыванне ў гэтым, да, то есть упартае пасля прыняцця хросту. Бо чалавек можа, нечым памыляцца. Нешта сказаў, нешта там не падумаў, скажа, што ты гаворыш, неправда. А да, перапрашай, окей, ўсё. Гэта не ересь. А ересь именно упартая. Упартае, трыванне, свядомае, добровольнае, упартае. Чалавеку звяртаюць увагу, што так гаворыш, напрыклад, што... Так гэта ж смяротны грэх. Грэх – гэта адна справа. Я як мараліст. Але акрамя гэта яшчэ таксама злачынства ересі. Прычым той праўду, якую трэба верыць, кодекс гаворыць верай Божай каталіцкай. То есть такія словы ўжываюць, што это такое. То есть то, што аб'яўлена касцёлам у святым пісанні, і што касцёл навучае як праўды веры, то, што догмамі з'яўляецца. Напрыклад, аб безаганным зачацці Маці Божай, аб неваўзяцці Маці Божай, аб святой Тройцы, гэтак далей. Ну, але шмат рэчаў так званая ёсць сталая праўда веры, якая не была пададзена ўрачыста, але ў спосаб традыцыйны з'яўляецца сталай і незменнай. Вось. І гэта ўжо, бо гэта праўда, першае, што я кажу, это ад крэдэндам, то, якую трэба верыць, а тое, што вы гаворыце, гэта ад тэнэндам, то, якую трэба прытрымлівацца. І хто ўжо супярэчыць гэтай, это ўжо не ерэцік, ай-яй-яй, недобра, трэба чалавек, калі будзе ўпарта ў гэтым трываць, можна пакараць, касцёльнае права гэта дазваляе, але гэта ўжо не ересь, это ўжо іншы ранг. То есть, напрыклад, калі чалавек публічна абвяшчае, што, напрыклад, пан Езус не з'яўляецца сынам Божым, гэта ўжо ересь. Але, напрыклад, што Маці Божая пасля нараджэння Хрыста не была дзявіцай. Мы кажам, Марыя заўсёды дзева. Так мы кажам, але клопат дагмату у сувязі з тым, што дакументы згарэлі вось гэтага, і тут клопатлівая справа. Клопатлівая справа. Лепш такога, напэўна, калі справа дойдзе да касцёльнага суда, біскуп нешта прыдумае з такім чалавекам, што зрабіць. Але, напрыклад, звычайнае навучанне касцёла, напрыклад, датычыць, не ведаю, генныя інжынеры, смяротнага пакарання, якіх такіх сацыяльных пытанняў. Вось, калі нехта гэта ўжо не ересь. Гэта ўжо не ересь. Адзін кажа, што можна злучаць кроліка з сабакай, другі кажа, што не. Вось. Бо гэта ўжо ўсё ж такі неправды ад крэдэндам, то есть тыя праўды, якія трэба верыць. Вось, гэта ересь. Што такое апастазія? Апастазія – это поўнае адкідванне хрысціянскай веры. Апастаза – гэта адыход ад хрысціянскай веры абсалютна. Абсалютна наогул. То есть, калі чалавек гаворыць, я нічога з касцёлам мець не хачу, Хрыста не прызнаю Богам, панам, ён нічога не патрэбен. Я нават ёсць такая магчымасць, не хачу пра гэта казаць, але мы людзі дарослыя, што нават ёсць такая форма, як фармальны акт выхаду з касцёла. Дзякуй Богу, у нас это не здараецца, я не чуў па меншай меры.
Вось, ну, але у свеце сёння здараецца ўсё разумнае, вось таму, ну, можа быць вельмі па-рознаму. Але калі, напрыклад, бо я ведаю, што здараецца такая сітуацыя пад цяжарам, скажам, сумніваў паважных альбо небяспецы смерці, чалавек, скажам, становіцца мусульманінам пад прымусам толькі ў сувязі з тым, што ён публічна і на голас выкажыць сваю веру ў Аллаха і Мухаммеда, бо так менавіта становіцца. Так. І цяпер, ці гэта з'яўляецца апастазіяй? Ну, то, што робіцца пад прымусам, ніколі не з'яўляецца ні грахом, ні злачынствам. Касцёл вельмі шануе волю чалавека. А калі свядома і дабравольна, то ўжо... Это ўжо апастазія. Калі была публічна зроблена, тут ужо па сённяшнім дакументам гэта нават трэба падаваць у кангрэгацыю. А калі сінкрэтызм рэлігійны наступае, што чалавек нібы прымае Хрыста, нібы верыць, нібы жыве, а адначасова прымае праўды веры розных іншых рэлігій. Вось это ўжо трэба, напэўна, правяраць, бо, кажу, калі яўнай апастазіі няма, калі ён яўна не выракся каталіцкай веры. Не, ну ён прымае Хрыста, як Бога і так далей, а акрамя гэтага яшчэ прымае Вішну, Будду. Вось это праблема чалавека. Это ўжо, канешне, трэба з тым чалавекам, напэўна, размаўляць. Напэўна, няма пакарання ля сентэнцыі аўтаматычнага ў такіх справах, да? Напэўна, такого чалавека сакрамент пасвячэння, напэўна, удзяляць, я б не удзяляў, будучы на месцы біскупа. Ну, разумею, бо дзіўна было бы. Да? Але, ну, апастазія — это поўнае адкідаванне хрысціянскай веры. Да? І схізма гэта адмаўленне верхавенства рымскага пантыфіка, вось, над паўсюдным касцёлам. Да? Вось, то есть кожны з тых, хто здзейсніў адно з трох злачынстваў, злачынства супраць называецца супраць веры і адзінства касцёла, вось, гэтыя людзі не могуць прыняць сакрамент пасвячэння. У любой ступені, дыяканат, прэзбітэрат, біскуп. Калі нешта было, ну, часцей за ўсё, якая можа быць сітуацыя, чалавека некалі пахрысцілі у касцёле, напрыклад, да, і ён там перайшоў, там, альбо наогул кінуў веру, альбо нейкай ерасі трываў, альбо ў схізму атышоў, ну, всякае бывала. Альбо падчас навукі ў вышэйшай установе навучыўся філасофіі зашмат і паела галава. Паехаў, можа быць і так, але калі ён вярнуўся, хоча стаць святаром, і ўжо ёсць перашкода. Ужо ёсць перашкода, нават неправільнасць, як мы кажам, да, то есть уже трэба, будзем казаць, звярдацца да апостальскай сталіцы. І вось у мяне пытанне тогда адносна вось гэта адыходу і вяртання. Калі гэта было не публічна, калі ён гэта зрабіў, скажем так, унутры і ведае аб гэтым, ці ён таксама мае абавязак звяртацца, ці папросту унутранае навяртанне дастаткова? Будзем пра гэта казаць, бо тут там ёсць таксама нюансікі. Ёсць нюансы, таму што можа быць такая справа, у некаторых сітуацыях дастаткова акту сакраментальнай споведзі, вось, а ў некаторых сітуацыях не. Разумею, добра. Третья ситуация, якая может такая найбольш, это связано с сакраментом сужэнства, альбо, скажем так, со спробой заключення сужэнства. Як гэта можна спрабаваць? Так, вось. Той, хто спрабаваў узяць шлюб, нават толькі грамадзянскі, або сам, будучы звязаны шлюбам святым пасвячэннем, альбо вечным публічным шлюбам чыстасці, або спрабуючы ўзяць шлюб з жанчынай, якая знаходзіцца ў сужэнскім саюзе, або звязана такім самым шлюбам. То есть, якая сітуацыя? Напрыклад, ёсць кандыдат да святарства, які, ну, у жыцці меў, скажем, пэўныя прыгоды. Альбо сам некалі, ну, кодекс называе, спрабаваў узяць шлюб, лацінскі тэрмін «attentato matrimonio», да, то есть, понятно, што гэты шлюб, нават калі, кажам, грамадзянскі шлюб, хаця добра, грамадзянскі зарэгістраваны ў органах ЗАГСа, да? Гэта не той грамадзянскі, як у нас паўсюдна цяпер гавораць, да? Але той шлюб, які ён хацеў узяць, менавіта грамадзянскі, чаму спрабаваць? Таму што хрысціянін, ахрышчаны чалавек, павінен узяць сакрамент сужэнства. Ніякі іншы саюз сапраўдным для яго не будзе. Поэтому, кажа, спрабаваў заключыць сужэнства. Да, з кім? Альбо сам, будучы ў сужэнстве, напрыклад, у яго ўжо было адно сужэнства, і ён, не гледзячы на гэта, спрабаваў, напрыклад, узяў грамадзянскі шлюб. Да? То есть, і гэта ўжо перашкода, нават калі ў будучым пасвячэнні. Канешне, эта справа такая, прадставіць сабе, чалавек быў жанаты на адной жанчыне, з ёй развёўся, хацеў грамадзянскі шлюб з другой, так, і пасля хацеў стаць святаром. Ну, это, ну, ўсё магчыма ў жыцці. Ясна, ў жыцці ўсё магчыма, але каб прадстаўлялі. Ну, можа, навярнуўся. Ну, всякае можа быць, але святаром можа стаць, напрыклад, калі першы шлюб прынамсі пасля несапраўдным, напрыклад. Да? Ну, то есть тут ужо варыянтаў многа, але вось гэта перашкода, да? То есть калі быў сакрамент, пасля была, скажем так, то, што называем грамадзянскім шлюбам,
да, то есть ён спрабаваў заключыць сужэнства, яно, понятно, не было сапраўднай, і вось это ўжо перашкода для таго, каб пасля прыняць сакрамент пасвячэння. Чаму я так пытаюся, бо ведаю, што, напрыклад, у старажытнасці 13-14 стагоддзя была такая практычна паўсюдная практыка і дазволы таксама, бо засноўвалася, я ведаю, таксама на статутах некаторых ордэнаў, дзе супругам дазвалялася па абаюднай згодзе ісці ў манастыр, а мужчынам таксама становіцца святарамі. Так, вот это дазвалялася, так. Ну, цяпер же сам ёсць такая сітуацыя, можа дазволіць, але это ўжо, скажем, ну, трошки, можа, іншая справа, не про то, што мы цяпер гаворым, да, бо мы цяпер гаворым канкрэтна перашкода. Перашкода, да, так. Канкрэтна перашкода, да? То есть, альбо ён сам спрабаваў заключыць, альбо ён, напрыклад, быў звязаны святым пасвячэннем, напрыклад, быў дыяканам, да, і спрабаваў заключыць сужэнства. Зноў-такі спрабаваў, бо заключыць яго ён не можа, бо дыякан не можа заключыць сужэнства, так? Або то есть, чалавек ужо быў звязаны святым намашчэннем, святым пасвячэннем, будучы дыяканам, там, можа, нават заключыў грамадзянскі шлюб, можа, пажыў трохі з дзяўчынай, жанчынай, вось, і пасля хоча стаць святаром. Ну, дыякан так святар, па сутнасці. Ну, першая ступень. Першая ступень, так. Але далейшае пасвячэнне, это ўжо перашкода. Да, то есть, гэта ўжо трэба, да? Альбо вечным публічным шлюбам чыстасці, тое самае, да? То есть, мы кажам, альбо сакрамент святарства, напрыклад, манаская асоба, якая ўжо тут, галоўнае, што вечны. Это вечны публічны шлюб чыстасці. Вось. Альбо таксама імкнуўся або спрабаваў узяць шлюб жанчыны, якая знаходзіцца ў тым самым стане. Да, то есть могло быць як? Што жанчына была манашкай, напрыклад. Напрыклад, жанчына была манашкай, альбо жанчына мела сужэнства. Сапраўд заключана, да? То есть бачым чарговы раз, як касцёл бароніць всё-таки святасці сакраментаў усіх. Да, перусім сужэнства. То есть, калі для чалавека нічога не значыла, што нехта звязан повязью святой сужэнства, альбо ты сам некалі быў звязаны. То есть, для цябе нічога не значыць, скажем, у тваім жыцці быў эпізод, што ты пайшоў, ну нехта вянчаўся, нічога, мне хочацца, да? То есть, я пайшоў яшчэ спрабаваў, это ўжо перашкода. Але тут мы гаворым канкрэтна о пробах альбо быццю у сужэнстве. Так, мы не гаворым цяпер о граху нячыстасці. Не, грах нячыстасці это зусім іншая справа. Можа так, зноў-такі з юрыдычнага, з маральнага я разумею, куды гаворка ідзе, але з юрыдычнага пункту гледжання касцёл вельмі моцна гэта адрознівае. Разумею, і вось у мяне, можа, з маральнага пункту гледжання такое вось пытанне, бо думаю, што ў сучасным свеце гэта таксама дастаткова важнае, бо мы заўсёды гаворым аб сувязі і аб пробе гэтае сужэнства паміж мужчынай і жанчынай. А калі, напрыклад, былі некія гомасексуальныя лучнасці, там вядома, што ні адносні дзяржавы няма магчымасці, але яны жылі вось разам і так далей. І цяпер, ці гэта можа станавіць перашкоду? Вось у сённяшнім кодексе такой няма забароны, то есть альбо неправільнасці, так? Тут, кажам, можна гэта падцягнуць пад першы выпадак хваробы псіхічнай, але гэта сёння, ну, так не робіцца. Альбо можна ўжо, калі чалавек з'яўляецца святаром, жыве ў такой сітуацыі, то ёсць, ну, такая магчымасць, да, то есть ён публічна трывае ў граху супраць 6-й запаведзі, біскуп можа яго пакараць. Але гэта, ну, по сённяшняму закону, по сённяшняму кодексу не з'яўляецца ані неправільнасцю, ані перашкодай для выканання ўлады пасвячэння. Разумею. Так на сённяшні дзень. Хаця ёсць яшчэ інструкцыя Кангрэгацыі каталіцкага выхавання, да, з 2005 года, мне здаецца, вось, дзе, ну, касцёл забараняе ўдзяленне пасвячэння, да, то есть тым, хто мае гомасексуальныя склоннасці, прычым, ну, актыўна іх практыкуе, да, то есть вось гэтыя ўсе справы. Хаця гэта, ну, то есть это не значит, что калі такому чалавеку удзеліць сакрамент пасвячэння будзе несапраўдны. Ён будзе сапраўдны. Толькі тут як бы больш акцэнтуецца увага ўсіх настаяцеляў семінарый, манаскіх інстытутаў, каб яны пільнавалі гэта. Разумею. А вось калі будзе даведаюцца і будзе ўдзялёны сакрамент пасвячэння, маючы гэтыя перашкоды нейкія, то сакрамент будзе важны ці не? Будзе. Але негодны. Будзе негодны, там будзе пакаранне, там чалавек будзе аўтаматычна, яму будзе забаронена выконваць уладу пасвячэнняў, да, але сам сакрамент будзе сапраўдны. Вось гэта вот справа, да? Дзякую. То есть тут бачым, это сакрамент сужэнства. Ані я сам, ані нават калі ў жыцці была сітуацыя, што неяк звязаўся з жанчынай, якая была альбо звязана з шлюбам чыстасці, альбо была ў сужэнстве, гэта ўжо перашкода, зноў-такі паказвае як бы
годнасць сакраменту святарства, годнасць усялякага сакраменту. Да? Наступная справа – той, хто здзейсніў наўмыснае забойства або аборт, які меў результат. Так? А таксама усе тыя, хто пазітыўным чынам у гэтым удзельнічалі. Да? Ну, наўмыснае забойства ясна. Да? То есть, хто забіў чалавека або аборт, які меў результат. Ну, але забіў чалавека наўмысна, то значит, так. Взяў цэлу і вырашыў пайсці па башке даць. Другая іншая, калі там прыпадковасць альбо некае здарэнне. Выпадак, здарэнне, канешне, гэта не. Да? То есть, спецыяльна чалавек меў інтэнцыю забіць чалавека. Да? Ну і аборт, зноў-такі мы гаворым тады, калі ён меў результат. Да? То есть, калі напэўна было дзіцё і калі напэўна у выніку гэтага дзеяння дзіцё было забіта. То есть, такой сітуацыі, да. Бо, напрыклад, нават калі, а таксама тых, хто пасіўным чынам у гэтым удзельнічалі, бо мы прызвычаіліся, што ўсё ж такі больш справы аборта жанчыны гэта гавораць, жанчыны спавядаюцца і гэтак далей. Ну але справа мужчын таксама у гэтым ёсць. Зачаце дзіцяці, і вельмі часта мужчыны, на жаль, прымушаюць жанчын пасля пайсці на гэты аборт, грошы даюць. Альбо нават самі чыняць, будучы лекарамі. Альбо самі чыняць, будучы лекарамі. Так, дык вось такой сітуацыі кожны гэта таксама перашкода. Для мужчыны, для таго, каб прыняць сакрамент пасвячэння. Наступная сітуацыя – той, хто здзейсніў цяжкае і наўмыснае калецтва сябе або іншай асобе, або спрабаваў пазбавіць сябе жыцця. То значит грех самогубства. Самогубства альбо калецтва. Например, я себе специально то, что называют членовредительство, да, то что-нибудь. До войска не хотел вести, и палец. Хотел до войска, палец себе отсек, что-нибудь иншее, да. Я думаю, что у этой ситуации апостольской столицы диспенсу, конечно, даюсь. Але такие ситуации так само могут быть, да. То есть это так само перешкода, так само неправильность. А вось ці вось уживание гэтага вось канону не можа некім чынам паўплываць на тое, што тыя, хто ідзе, скажем, да семінарыі хацяць, а маюць, скажем, татуажы? Ну, справім пра... Заўсёды такое пытанне. Такое пытанне, так. Ну, я яшчэ ніколі не чуў, каб чалавек меў тату, каб яго не высвеціў, каб толькі ў гэтым была праблема. Ну, я выбарваў свае перад семінарыю, так. Ну, перапрашаю, такіх падрабязнасцей вашага жыцця не ведаю. Поэтому, ну, напэўна, калі такая справа ёсць, скажу, самі татуажы, як мы іх называем, ну, напэўна, яны перашкоды можа... Пытанне, чаму чалавек іх зрабіў, калі... Ну, так. Ці гэта справа маральная, ці гэта справа апастазіі, ці гэта справа... Так, ці чаго іншага. Поэтому, напэўна, думаю, што толькі з-за гэтай перашкоды нейкі біскуп адмовіць пасвячэнне. Ну, скажа, псіхічнай хворы. Гэта ўжо іншая справа. Бо сатаністай быць можа быў. Так. Вось. Гэта такая справа, да? І наступнае астатняе такое, да, гэта той, хто здзейсніў акт улады пасвячэння, права на які захоўваюцца за тымі, хто мае біскупскае прэзбітарскае пасвячэнне, калі пры гэтым вінаваты сам не мае такога пасвячэння, або якому забаронена ажыццяўляць уладу пасвячэння з моцы дэклараванага або накладзена кананічнае пакаранне. Вельмі так напісана. Так складана трохі. Аб чым ідзе гаворка, да? То есть, калі нехта выканаў нейкі акт улады пасвячэння, так, напрыклад, нехта д'якан намасціў хворага. Д'якан намасціў хворага, д'якан направіў святую мшу, святар, які не мае, ну, святар пра біскупскае пасвячэнне будзе казаць, конечно, ну, часцей д'якан, так, д'якан, які, ну, просто ажыццявіў... Чалавек, які паспавядаў другого чалавека. Чалавек паспавядаў другого, альбо прэзбітар, які, можа, каго-нибудь хацеў высвенціць на святара, так, або што-нибудь іншае зрабіць, да? То есть, той, хто мае, то есть, здесь акт улады пасвячэння, якім просто, ну... Не валодае. Біскупская прэзбітар. Альбо, калі ім было забаронена, ён гэта зрабіў. Напрыклад, д'якану было забаронена ўдзяляць хросты. Напрыклад, было нейкае кананічнае пакаранне, накладзена або дэклараванае. Можа быць. Біскуп можа за нейкія справы накласці пакаранне, а ён, нягледзячы на гэта, пашоў там пахрысціў каго-нибудь, бо добрую аферку склалі, напрыклад. Да? Вось. То есть у гэтай сітуацыі таксама неправільнасць да прыняцця пасвячэння.
Да? То есть гэтай справы, конечно, кажу, іх і толькі трошкі ёсць, да? Але калі паглядзець, зноў-такі мы бачым, што праз гэты касцёл як бы бароніць святасць это сакраменту, і вось гэтыя перашкоды, гэтыя 6 штук, якіх назваў, яны з'яўляюцца не толькі перашкодамі, але таксама неправільнасцямі альбо забаронамі, да? То есть нечым вельмі моцным, якія самі па сябе не знікнуць. Самі па сябе яна ёсць. Да? То есть чалавек іх не прыбраць. Іх не прыбраць. Да? Бо наступны, напрыклад, такія 3 перашкоды, яны, скажем, з цягам часу могуць знікнуць. Такі як, напрыклад, прошлай перашкодай з'яўляецца жанаты мужчына, хіба што ён законным чынам прызначаць для сталага дэканату. Мы пра гэта казалі. Жанаты мужчына можа прыняць дэканат, альбо можа быць, напрыклад, тое, што, бо кажуць, жанаты мужчына ў лацінскім касцёле можа быць святаром. Напрыклад, англікане, які пераходзяць, цяпер спецыяльная права для англікан, які пераходзяць. Хіба што жонка памрэ. Так. Альбо, напрыклад, да? Вось. Гэта першы. Эта справа можа быць урэгулявана, да? Альбо другой, той, хто займае пасаду або ажыццяўляе такую дзейнасць, якая забаронена духоўным асобам паводле там адпаведных канонаў. Депутат. Напрыклад, депутат, напрыклад, бізнесмен, гэтак далей. А ксёндз быць бізнесменам не можа быць? Па праву не можа. Вау. Вось. З якой ён павінен складаць справазданне таго часу, пакуль ён не вызваліцца, звольніўшыся з гэтай пасады або здаўшы справазданне і выкананне. Напрыклад, удзел у палітычных партыях і гэтак далей. Духоўная асоба гэтага рабіць не можа. Калі кандыдат да сакраменту пасвячэння мае такую перашкоду, да, понятна, што ён можа разлічыцца, ён можа закрыць сваю справу там ці звольніцца з гэтай працы і гэтак далей, тады ўжо перашкоды не будзе. А належанне да розных угрупавань палітычных? Ну, ці гэта бо я ведаю, што калісьці было такое права, што католік нават не мог да камуністычных і атэістычных арганізацый прыналежыць. Ну, сёння ёсць такое права. Ну так, але там была экскамуніка за гэта пагражала. Сёння экскамунікі няма, сёння справядлівае пакаранне, але ёсць. Ёсць. Экскамунікі няма, правда? Вось, але справядлівае пакаранне ёсць, поэтому не можа католік да антырэлігійных арганізацый належыць. Ну і трэця такая простенькая перашкода, простенькая так званая, гэта новаахрышчаны, хіба што па суджэнню ардынарыям будуць дастаткова выпрабаваны. Звычайна это, то есть не прынимаць у семінар до 3 гадоў пасля прыняцця хрысту. Бо я так перапалохаўся, думаю, бедны святы Аўгусцін ахрысціўся і там раней гэта было, да, цяпер это самае. Вось. Да, то есть гэтыя 6 перашкод, скажем, такія вось неправільнасці па важнай справы, 3 такія, ну, скажем, якія могуць знікнуць, так званые простыя перашкоды. Але наступны канон гаворыць такую рэч, аб чым варта памятаць, што усе вернікі, калі ім будзе вядома пра нейкую перашкоду, маюць абавязак паведаміць ардынарыя або пробашча перашкоды да святога пасвячэння перад удзяленнем пасвячэння. Поэтому, можа, калі мы ведаем в наших парафіях, часамі там, дзе плануецца ўдзяленне пасвячэння, заўсёды ксёндз пробашч на нядзельных святых імшах чытае там такога-то, такога-то дня, у такім-то касцёле, такі-то чалавек плануецца прыняць сакрамент пасвячэння. Перадшлюбныя, то я чуў шмат разоў. Вось сам таксама здзяйсняў, але вось перадсвятарскія ніколі ў жыцці. Ну, не павязло. Не чуў. Не, але ёсць. І, можа, у беларускай рэчаіснасці іх, можа, больш пільнуюць, чым перадшлюбна, скажем так, асабліва ў вялікіх гарадах. Да, то заўсёды абвяшчэнне гэта ёсць. Навошта? Каб калі што вядома, понятно, што семінары ўсяго можа не ведаць, біскуп усяго можа не ведаць. Ну, так. Канешне, гарантай тут, што нехта прыйдзе, скажуць, рэдка гэта здараецца, але ўсё ж такі, ну, як вучыўся семінары, то святар гадоў, ну, д'якан, скажу, прыняў пасвячэнне перад прэзбітарскім пасвячэннем, ну, прыйшла жанчына і прынесла дзіця. Кажа, што это святара. Ну, пасвячэння не было. Да? Поэтому то, што ў парафіях ёсць гэтае абвяшчэнне, гэта не проста так, што там, можа, пробашчу хочацца пахваліцца, што ў нас будзе новы святар чи д'якан, да? Толькі што сапраўды, калі хто нешта ведае, павінен гэта зрабіць, прычым перад удзяленнем пасвячэння. Да, то есть, да, у людзей могуць быць сумненні, а каб не нашкодзіць, а можа, што цяпер вось адносне пасля пасвячэння, ці тыя людзі, якія, напрыклад, ну, даведаюцца аб гэтым, а ведаюць аб перашкодах, ці яны маюць абавязак таксама, ці гэта ўжо ўсё?
Ну, скажем так, ну, калі скажуць, адкрыецца праблемка. Ну так, адкрыецца праблемка, і там будуць кары альбо забароны. Да, вось могуць быць забароны ўжо для выканання ўлады пасвячэння, і з гэтым намнога цяжэй, скажем так, это ўсё рэгуліраваць. Поэтому кодекс як бы забавязаў усіх перад пасвячэннем. Калі ўжо ведаеш, ідзі і скажы. Ну так, але ён даведаецца, што гэта прыняў святарства. Да, пасля можа чалавек даведацца постфактум, але так, калі ведае перашкодах, напрыклад, трэба пайсці сказаць ардынарыю, што такая справа ёсць, і тады ўжо ордынары павінен дзейнічаць адпаведным чынам. Вось тады ўжо павінен ты справы таксама урэгуляваць з апостальскай сталіцай. Як быць святару, якія вось гэтыя ўсе перашкоды даведаўся, дазнаўся падчас споведзі? Ну, напэўна, ён павінен сказаць этому пенітэнту, да, то есть калі пенітэнт з'яўляецца той, хто плануе прыняць сакрамент пасвячэння, што ты не можаш гэтага зрабіць пакуль гэтай справы не будуць выяснены. Ну, але я не магу парушаць справу. Так, не, а поэтому падчас споведзі я павінен это сказаць. Канешне, той можа са споведзі ўстаць. Не, я кажу не про это. Я кажу аб тым, што, напрыклад, міністранты там спавядаліся і так далей, і так далей. І некаторыя справы ты ведаў, як святар, як пробаш, як кіраўнік духоўны. А пазней даведваешся, што вось гэты чалавек становіцца святаром. Тут ёсць першая, скажем, справа, адкуль ты гэта даведаўся. Калі як пробаш, там у размовах, калі як спаведнік, закрытыя вусны, нічога сказаць. Абсалютна нічога, ніякай сітуацыі. І тут ужо толькі маліцца застаецца. Бо калі чалавек сам успомніць, скажа, дай Божа, як не, спаведнік нічога не можа ніколі сказаць. Ніколі нічога спаведніка, нават нікога не можа пытацца. Вось. Это былі тыя справы, якія, кажам, забараняюць прымаць сакрамент пасвячэння, але наступныя справы чалавек ужо прыняў сакрамент пасвячэння, і таксама можа здарыцца сітуацыя, калі ім будзе забаронена выконваць уладу пасвячэння. І першая сітуацыя... А гэта можа трохі патлумачыць, што значыць забаронена выконваць уладу? То есть, яму будзе забаронена цэлебраваць святым, што забаронена выконваць тое, што выконвае святар. Цэлебраваць сакрамент. Ён застаецца святаром, але не можа дзейнічаць як святар. Бо сакрамент святарства, калі яго сакрамент святарства, калі яго ўдзяліў біскуп, калі была інтэнцыя, калі ён быў сапраўдны, ён сапраўдны. Толькі чалавек можа быць забаронены выконваць акты ўлады пасвячэння, мы гаворым. То есть цэлебраваць святую імшу, цэлебраваць іншыя сакраменты. Гэта можа быць. Першая сітуацыя — это той, хто, маючы забарону альбо неправільнасць да прыняцця пасвячэння, ўсё ж такі яго прыняў. То есть усе гэтыя справы, што мы казалі, ведаў, не ведаў, гэта, скажем, мала каго цікавіць. Вось. Калі ты меў адну з неправільнасці да прыняцця сакраменту пасвячэння, ты яго прыняў, напрыклад, была сітуацыя аборт, было сужэнства, то есть тое, што мы казалі, ересь, апастазія, схізма, калі ты яго прыняў, вось, табе забаронена выконваць акты ўлады пасвячэння. Просто забаронена, Далей, другая сітуацыя, той, хто учыніў злачынства, ересі, апастазіі, схізмы, вось, але калі яно было здзейснена публічна. Так? Бо, напрыклад, яно можа быць здзейснена тайна. Ересь, апастазія. То есть пра гэта ніхто не ведае, чалавек, напрыклад, не ведаю, недзе там, або просто нейкі час, напрыклад, ён, ужо маючы святарскае пасвячэнне, ці дыяканскае, напрыклад, так, ён нешта ў яго сталася, да, то есть ён сакраменты не прымаў, напрыклад, жыў зусім, і ў ересь... Я вось такая ідэя папросту ў галаву прыйшла. Калі, напрыклад, бо на нашых тэрыторыях гэта часта здаралася ў сувязі з гэтымі перашкодамі, пераследамі і так далей, бацькі-католікі дзіцё хрысцілі ў царкве праваслаўнай. Вядома, што праваславие гэта трохі схізматычны напрамак, і чалавек праз 40-30 гадоў быў у праваслаўнай царкве, а пазней хацеў стаць святаром каталіцкім, бо здаралася такая сітуацыя. І цяпер, па сутнасці, ён мае гэтую перашкоду? Не мае. Бо будучы католікам, таму што бацькі католікі, але трываў у праваславі. То, што трываў, адна справа. Вось, але тут, канешне, бо ён, скажем, тут не было гэта эфекту свядомасці. То есть, калі пахрысцілі ў царкве, хаця па нашаму праву ён і так католік. Ну так, па нашаму ён католік, але трываў. Чалавек трываў, не ведаў, тут, канешне, бо калі мы гаворым пра гэта злачынства, заўсёды злачынства, заўсёды это момант свядомасці павінен быць. То есть, касцёльнае права, адрозненне ад дзяржаўнага права, ён не дзейнічае так, што
незнание не освобождает от ответственности. У нас все-таки ты повинен ведать, да, ты повинен это разуметь и успрымаць гэта, да, то есть ты повинен сапраўды адысці ад касцёла менавіта сваім актам волі, сваім актам волі. Разумею, дзякуй шчыра. Поэтому, да. Але калі, напрыклад, калі злачынства было публічным, да, то есть это ересь апостазія схізма, калі, напрыклад, святар выйшаў публічна на амбону і начаў там казаць, што пан Езус не з'яўляецца сынам Божым, або што-небудзь, альбо не слухайце святога айца, альбо не слухайце біскупа, альбо... Што Дух Святы гэта ўсё ерунда? Так, Дух Святы это ўсё ерунда, альбо, напрыклад, не ведаю, што цяперашні папа гэта не папа, а антыпапа. Ага, вось, а тут така вельмі шмат цяпер прыходзіць розных рэчаў. Нават да нас на Радыё Марыя прыходзіць пісьма. Не толькі да вас на Куры таксама. Вось поэтому я хацеў на гэтым таксама заастрыць увагу. Пра карнае права касцёла мы яшчэ будзем пазней казаць. Сёння кажу пра сакрамент святарства. Калі святар гэтай рэчы гаворыць, тут ужо пахнець нічым іншым, як схізмай. Вось. І такому святару, калі ён гэта робіць в форме жарта, але незразумелага, з гэтым не жартуюць. Не, бо мне апошні раз я ўжо сустрэўся з такім, што мне святар тлумачыў, што пан Езус толькі па-польску разумее. І то публічна. Это ўжо добра. Жарт усім вядома. Гэта жарт усім вядома, але гэта справа сапраўды. Калі публічнае выступленне, напрыклад, супраць навукі каталіцкай. Не, рымскага пантыфіка. Гэта справа вельмі паважная. Я пакуль пра свецкіх вернікаў не кажу, бо гэта справа карнага права касцёла, пра якое, можа, некалі будзем казаць, але для святароў это таксама альбо для святароў это таксама справа вельмі паважная. Ну і наступнае, таксама забараняецца выконваць акты ўлады пасвячэння, да, быць святаром, тыя, хто здзейсніў вось тыя справы, пра якія мы казалі, альбо спрабаваў імкнуцца заключыць сужэнскі саюз, альбо сам будучы звязаны пасвячэнню, альбо жанчына, якая гэтым была звязана, да, то есть ужо будучы святаром. Разумею, але ці гэта, напрыклад, калі гэта толькі фармальна? Што фармальна? Ну, напрыклад, проба альбо заключэнне сужанства, бо была такая сітуацыя, калі гэта фармальна было зроблена толькі дзеля таго, каб атрымаць дазвол. Неважно. Касцёльнае права гаворыць вельмі ясна. Да, вельмі ясна гаворыць, што святар, які спрабаваў заключыць сужэнства, пападае ў суспензу, лята сентэнцыі, з моцы самога права. Неважна, фіктыўна, нефіктыўна. Гэта была спроба заключэння грамадзянскага саюза. Ну, разумею. Вось, поэтому тут касцёл вельмі строга на это глядзіць. Вось, гэта была спроба за якоюсь канкрэтнае пакаранне. Ну, бо з маральнага пункту гледжання кананічнае права вельмі канкрэтна гаворыць. Была спроба заключэння сужэнства за якоюсь канкрэтнае пакаранне. Тут няма быў факт? Так, быў факт, калі ласка ёсць пакаранне. Да? Таксама той, хто здзейсніў з нейкім пазітыўным чынам гэтым удзельнічаў, так? Намаўляў, або, можа, кажу, грошы даў, альбо яшчэ што-небудзь іншае. Да? То есть гэта ўсё, то есть такому святару забараняецца выконваць акты ўлады пасвячэння. Да, і не можа справаць ні мшу, ні спавядаць, ні шлюба. Нічога не можа, да? Ну, таксама калецтва сабе, або іншай асобе, гэтак далей. Да? То есть бачым, што зноў такім этой справы вельмі важныя, да? Гэта зноў-такі неправільнасці, да, то есть якія звязаны, але таксама ёсць тут перашкоды для выканання ўлады пасвячэння, да, то есть якія могуць нейкім часам, скажем так, знікнуць, да? Да, то есть той, хто незаконна прыняў пасвячэнне, маючы перашкоду, да, то есть, напрыклад, там узрост альбо што-небудзь іншае, да, то есть гэтыя справы мяняюцца. І таксама той, хто, можа, захварэў уже, потому что мы казалі пра псіхічную хваробу, можа быць сітуацыя, калі чалавек уже перад прыняццем пасвячэння гэту хваробу, на думку экспертаў, не можа выконваць, не можа быць святаром, тады, да? А другая справа, што чалавек можа захварэць ужо будучы святаром. Да? А можа і вылечыцца. Можа і вылечыцца. Ось, але ўжо будучы святаром, тады ўжо, ну, тут зноў-такі на думку экспертаў і ардынарыя, да, то есть калі то есть ардынарый зноў-такі можа дазволіць чалавеку выканаць служэнне, можа быць у нейкім, напрыклад, у нейкай вобласці толькі, напрыклад, забароніць яму спавядаць, а толькі святыя імшы адпраўляць, да, можа быць, это адпраўленне святых імшаў, напрыклад, толькі прыватна, ну, што-небудзь такое. Ну, бо тут, кажу, сітуацыі могуць быць вельмі розныя, бо ёсць святар, ён захварэў, можа, псіхічнай хваробай нават, ну, трэба за тым, не можа чалавека проста выкінуць усё, да, то есть, напэўна, нейкім чынам тоже біскуп імкнецца
увайсці ў гэту сітуацыю, да? Ну і тут мы кажам пра гэтыя ўсе перашкоды, пра ўсе тыя забароны, да, то есть яны недасведчанасць або незнанне гэтых спраў ад іх не вызваляе. Да? То есть то, што мы казалі, што я не ведаю, што, напрыклад, там апастазія, не апастазія, да, бо у праваслаўнай традыцыі ці ў каталіцкай, да, гэта я не ведаю адносна факта. Але калі я не ведаю адносна перашкоды, да, то есть это мяне пазбаўляе. Так, напрыклад, калі была вольная воля, да, быў факт, воля, так. Вось. І наступны канон гаворыць, да, што толькі за апостальскім пасадам, да, захоўваецца права ўдзяляць дыспенсу ад усіх забаронаў, ад усіх неправільнасцяў, да? Вось, поэтому гэтай справы павінны вырашаць апостальскі пасад. Няма магчымасці проста звярнуцца да біскупа, атрымаць прабачэнне і ўсё. Сітуацыі не. Вось, толькі ў неадкладных тайных выпадках, можа быць, бо выпадкі могуць быць тайныя, напрыклад, пра той самы аборт, ну, могуць не ўсе ведаць пра гэта, да, то есть можа быць тайная сітуацыя, да, толькі ў такіх, скажем, тайных выпадках, калі вось тады можа звярнуцца да ардынарыя, вось, але зноў тут уже ўходзіць карнае права касцёла, рамка сакраменту споведзі, напрыклад, да? То есть тут уже там у пэўных сітуацыях у пенітэнцыярыю трэба звяртацца, тут уже это трошки распісана ў кожным канкрэтнай сітуацыі, як дзейнічаць. Вось, але права такое ёсць наогул, я думаю, што радыёслухачам это будзе дастаткова, бо ўжо не буду ўхадзіць у кожную такую сітуацыю. Наогул трэба прасіць апостальскі пасад. Вось гэта справы такія вось вельмі важныя. Вось, ну гэта тое, што датычыць вот перашкодаў, забаронаў, неправільнасцяў, якія звязаны з прыняццем і ажыццяўленнем актаў улады пасвячэння. Вось. Ну і наступная, як бы, то справа засталася такая, што якія тут дакументы трэба прадстаўляць. Я не думаю, што это ўжо так можа настолькі важная справа, якая датычыцца сакраменту пасвячэння. Вось. Але, ну, понятно, што чалавек павінен вучыцца, так, павінен усе дакументы з семінарыі. Сярэднюю адукацыю, прынамсі, мець. А это ўжо перад прыняццем семінарыю. Тут ўжо, як бы, у семінарыі павінен чалавек быць ахрышчаны, добра, каб быў бежмаваны, калі не, то сакрамент канфірмацыі пасля прымае. А вось адносне, прабачце, семінарыі прыняць, бо мы казалі адносне вось гэтых гадоў, якія павінны быць дзеля таго, каб атрымаць сакрамент пасвячэння не святарскага, вось, а адносне семінарыі. Бо тут можна, напрыклад, закончыць школу ў 15 гадоў. Можна закончыць школу 15 гадоў. Як бы у праве касцёльным ніжэйшай ступені няма агульным. Канферэнцыя біскупаў могуць это прыняць пастанову. Вот, наша, наколькі веду, не прыняла. Вось. Але, ну, часцей, ну, бо патрабуецца да ўступлення ў семінары атэстат аб сярэдняй адукацыі. Ну, недзе ён павінен быць. Конечно, думаю, што 15 гадоў у семінарыю нікога не возьмеш. А малодшыя, так званыя малодшыя семінарыі, якія вось у Польшы, напрыклад, існуюць, папулярныя ёсць. І наогул касцёльнае права захвочваць, там, дзе ёсць іх пакідаць. Вось тут іншая справа. То есть ніжэйшая семінарыя, так званая, да, гэта семінарыя, дзе юнакі атрымоўваюць сярэднюю адукацыю. Сярэднюю адукацыю, да. Яны таксама... Это только справа назвы. Так, справа назвы, можа так, недобра скажу, школа з духовным уклонам. Да, то есть так, атрымоўваюцца, да, то есть понятно, там ёсць малітва, там ёсць нейкія справы, напэўна, над пакліканнем працуюць, так, напэўна, над выпрацаваннем паклікання ці адчуваннем голасу паклікання у сваім сэрцы, вось, але разам з тым, то есть это ніжэйшая семінарыя, нават это не значыць, што юнак уже там семінарыст 10 гадоў, што ён стане семінарыстам, стане святаром, абсалютна не. Да, то есть это справы такія, ну, абсалютна з гэтым, ну, не звязаныя. Дзякую шчыра. Маю надзею, што пазнанне гэтых перашкодаў, а асабліва праз вас, нашы дарагія радыёслухачы, дапаможа вам таксама нейкім чынам рэагіраваць вось і дзейнічаць тады, калі вось такія сітуацыі адбываюцца, а мы, напрыклад, нават не ведаем, што маем гэты абавязак гэтай вось перашкоду нейкім чынам уяўніць і абвясціць аб ёй пробашчу ці нават у куры. Вось. Дзякую шчыра ксяндзу Дмітрыю за тое, што згаджаецца, за тое, што вядзе для нас гэтую перадачу. І калі у вас ёсць нейкія пытанні, нейкія прапановы, калі ласка, тэлефануйце да нас, пішыце да нас, будзем імкнуцца адказаць на кожнае вашае пытанне, нейкім чынам зарэагіраваць таксама, а быць можа, прабачце, нейкая складаная сітуацыя ёсць, і вы хацелі бы таксама даведацца адказ на гэтую вось складаную сітуацыю, таксама ёсць такая магчымасць тутай прадставіць яе. Дзякуй шчыра, пахвалёны Езус Христос. Навекі вечныя.
слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Сябры, падтрымайце